Віцебская вобласць і яе аграпрамысловы комплекс. Калі размова пачынаецца на гэтую тэму, то адразу ўзнікае шмат пытанняў, а нехта не хавае нават усмешку. Маўляў, рэгіён са статусам зоны рызыковага земляробства. Да навін сельскагаспадарчай галіны мы звяртаемся часцей, чым да іншых тэм. Нават зімой, калі б здавалася, пра што гаварыць і паказваць. А вось якраз гэтай зімой, напярэдадні сельскагаспадарчага сезона 2020, і што зразумела, быў падпісаны прэзідэнтам краіны указ пад нумарам 70 аб развіцці аграпрамысловага комплексу Віцебскай вобласці. Нагадаем, яго мэта – развіццё АПК, павышэнне эфектыўнасці гаспадарання, стварэнне умоў для развіцця сельскай гаспадаркі вобласці і прыцягнення інвестыцый. Ажыццяўляць напісанае на паперы ў рэальнасць давядзецца 7 аграпрамысловым аб'яднанням. Лакаматыў, мяса і малочныя перапрацоўчыя прадпрыемствы, састаў, сельскагаспадарчыя арганізацыі, якія выступаюць сыравіннымі зонамі. Усяго такіх налічылі 130. Тут па класіцы моцныя павінны дапамагаць слабым, каб у выніку стаць больш мацнейшымі. З моманту падпісання указа нумар 70 прайшло амаль 3 месяцы. Дакумент уступіў у свае правы з 25 лютага, але падмурак быў зроблены яшчэ 4 гады таму, калі ў вобласці пачалі ствараць інтэграцыйныя структуры. Сельскагаспадарчая галіна пачала развівацца па-новаму. Канешне, і пакуль пра маштабныя змены тут гаварыць не прыходзіцца, але першыя станоўчыя вынікі ёсць. За аснову будаўніцтва новага ладу жыцця АПК вобласці ўзятая ўжо дзеючая сістэма, якую належыць цалкам мадэрнізаваць. Нібы прадбачачы 70-й указ, яшчэ некалькі гадоў таму ў рэгіёне пачалі адраджаць старыя фермы. Для прыкладу, як гэты комплекс унітарнага прадпрыемства Рудакова, ферма Мішуткі. Пабудаваная ў канцы 70-х гадоў, яна прыйшла, мякка кажучы, у заняпад. Прасцей было знесці, але вырашылі адрадзіць. І атрымалася. Сёння тут вырошчваюць маладняк ад 6 месяцаў, які потым папаўняе асноўны статак гаспадаркі. Змена ўмоў дазволіла атрымаць і тэхналагічныя прывагі. Отремонтировали своими силами в 2018 году. Теперь работаем нормально. Проветривается и светло, осветление сделали, да, тепло. Такіх прыкладаў у рэгіёне хапае, і пра іх мы неаднаразова расказвалі. Але сёння ў Віцебскай вобласці нямала і сучасных фермаў, як ужо працуючых, так і тых, якія толькі будуюцца. Как видим, это незавершенное строительство. Здесь, на этом комплексе, конечно, есть возможность увеличить продуктивность дойного стада, но для этого, нам необходим еще для того, чтобы сухостойные коровы содержались в отдельном помещении. Пока мы вынуждены 2 секции занимать под сухостойных коров, в то время, как, понимаете, на роботах должны стоять дойные коровы, получать там молоко. И, конечно, нам очень нужно завершить строительство цеха для хранения и приготовления кормов. Мы планируем в текущем году за собственные средства по очень экономичному варианту построить помещение для содержания сухостойного поголовья. Это позволит у нас порядка 180 голов сухостойных коров вывести в отдельное помещение, а секции с роботами заполнить дойными коровами, увеличить на этом комплексе производство молока. Возьмем канкрэтны прыклад. Адкрытае акцыянернае таварыства «Малако». Адно з 7 аб'яднанняў і самы буйны перапрацоўшчык малочнай прадукцыі. У яго ўвайшло 10 сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, а значыць столькі ж сыравінных зон, з якіх малочныя рэкі сцякаюцца сюды, дзе іх пераапрацоўваюць. А значыць, маюць не толькі вытворчасць, але і самае галоўнае – зарабляюць фінансы. Вось лічбы і факты. Что можно судить по итогам работы уже за первый квартал? Значит, поступление сырья на переработку увеличилось и составило 116% к уровню прошлого года. Производство товарной продукции также увеличилось и составило 122% к уровню прошлого года. Мы за первый квартал приросли в рентабельности продаж на 0,5 пункта процента. И в целом по агропромышленному объединению рентабельность продаж составляет 2,6%. При производстве цельномолочной продукции огромная роль отводится качеству поступаемого сырья. Естественно, кто, как не мы, переработчики сырья, можем повлиять на то качество поступаемого сырья на переработку. Соответственно, и нормы указа, еще раз подчеркиваю, что как раз таки и регламентируют работу
над такими процессами. Само собой, ад матэрыяльна-тэхнічнай базы, на якой ідзе рэалізацыя ўказа, многае залежыць, над чым працаваць, але ж не менш важнае і каму працаваць рукі. У Віцебскай вобласці не першы год падрыхтоўку будучых кадраў АПК вядуць са школьнай парты. Тым, хто непасрэдна вучыцца па аграрнай спецыяльнасці, павялічана вытворчая практыка. Паклапаціліся і пра далейшае. Каб заахвоціць ужо спецыялістаў заставацца працаваць па профілю, ім прадугледжаны шэраг бонусаў 70-м указам: жыллё, заработная плата для маладых людзей і вайсковая тэрміноўка. Актуальна. Глава государства нас хорошо поддержал, выделяет нам на 50 домиков строительства. Именно мы их распределили через агропромышленное объединение в тех населенных пунктах и в тех перспективных хозяйствах, которые будут сегодня хорошо работать и будут развиваться дальше. Примерно по примеру Верхнедвинского района, возле города Верхнедвинска есть, ну скажем, подготовленные с инфраструктурой земельные участки, да, для индивидуального строительства. И 6 сельхозпредприятий, которые входят в агропромышленное объединение, строят домики непосредственно в черте Верхнедвинска. Для чего? Детский сад рядом, школа рядом, магазин, торговый центр рядом, парикмахерская и так далее, и так далее. Сегодня при нашей технике проехать 15-20 километров с утра, значит, на работу, да, опять же, работа какая, как я выше сказал, комфортабельная, нет никаких проблем. Сел на машину и проехал. Вот это. Ну, по молодым людям у нас сегодня, вот я подписываю документы, ходатайство, уже после действия указа 2,5 месяца, где-то на 30 человек мы подписали ходатайство на Министерство обороны в связи с тем, что они работают, молодые специалисты в сельхозпредприятиях Витебской области на отсрочку, значит, освобождения от военной службы. То есть здесь тоже немало факт. Ну и самое основное, это, конечно, заработок. Сегодня, если молодой человек, мы его забираем с техникум или откуда-то берем на практику, на производственную, которая увеличена, садим на тот же трактор энергонасыщенный, он спокойно зарабатывает, как и нормальные наши механизаторы, которые загружены полностью от 800 до 1500-1700 рублей. Это тоже стимулирующий хороший фактор. Рэалізацыя ўказа набірае тэмпы, як бачым, неблагія. Ацэнку даў прэзідэнт, які на мінулым тыдні наведаў з рабочай паездкай рэгіён, паглядзець, што зроблена ў АПК вобласці. Будет результат, будут деньги. Но ты пойми меня, я не могу вкладывать деньги в предприятие, которое никакой надежды не подает. Если будет какое-то движение, результат, мы вам поможем. И так помогли, но будем и еще помогать. Это без всяких вопросов. И вот 7 этих зон, которых мы создали, он гвалтом кричал, чтобы я сюда не ехал. Я вам покажу там. Мне не надо показывать. Да, мне не надо показывать. Я хочу посмотреть, как вы начинаете разворачиваться по этим 7 зонам Витебской области. И вот тут, ну жуткий будет спрос и давление. Потому что, ну, наверное, нащупали земную форму, интеграционную эту структуру. Благодаря всем вам нащупали это. Мое дело уже было проревизировать и сказать, да, нет. Но я вижу, что это земное. От земли идут корма, молоко, мясо, идет тебе на переработку, ты переработал, продал, денежные потоки пошли туда, откуда пришло молоко, мясо. Это нормально. Адрадзіць за 5 гадоў сельскагаспадарчую галіну в вобласці – адна з галоўных задач, пастаўленых кіраўніком дзяржавы. Ці рэальна выканаць? Рэальна нават яшчэ ў карацейшыя тэрміны. Запал ёсць. А стымулам будзе тое, што наш сцэнар развіцця АПК потым стане арыенцірам для іншых рэгіёнаў краіны. З вобласці рызыковага Віцебшчына можа стаць рэгіёнам узорнага земляробства.